Ехаў дзедка на кірмаш, з ім на возе баба. Конік з выгляду дарма, ды цягнуў ён слаба. Меў не болей 2 гадоў, як суседзі кажуць. Баба штая, 7 пудоў, сам умелі важыць. Бабку з горак, або ў гразь, конь на сілу возьме. Стала баба памагаць, седзячы на возе. Што ж, коню, 2 гадок, дык яна забілы, дык нагамі ў перадок пхне, як мае сілы. Кіну раба в ганю, дзед тут бабе кажа, ты паможаш так коню, як хваробе каша. Ах ты, ёлупень стары, баба деда лая, стой же тут, хоть ты з гары, мне бяда малая. Потым гоп яна з колёс, села ля дарогі, а коня як чорт панёс. Дзе ўзяліся ногі? Усюды часам ёсць. Вось такія ж бабы. Здацца, робяць яны штось, але справа слаба. Дык дагане ўцячэ, скажа мне нарэшце, мо без вас было б лягчэй? Паспрабуйце злезці.